Шановные сябры, шановное гаспадарства, 5 падзеяў ад Вячеслава Сіўчыка і я, Вячеслав Сіўчык. Мы будем размаўляць пра тыдзень з 25 лістапада па 1 снежня. Я прапаную наступныя 5 падзеяў. 27 лістапада Дзень герояў, 27 лістапада пачатак наступа ісламістаў в Сірыі, 1 снежня парламенцкія выбары в Румынии, 28 лістапада саміт АДКБ в Астане, 28 лістапада пачатак масавых вулічных пратэстаў в Грузіі. Шановныя сябры, яшчэ раз віншую вас з Днём герояў, днём 27 лістапада. Вы все ведаеце, што гэты дзень в гонар подзвіга слуцкіх змагароў, бо 27 лістапада 1920 года распачаўся слуцкі збройны чын. В Варшаве была акцыя, выступал на гэтай акцыі я. Гэты выступ можна паглядзець на маім YouTube-канале. Але ж, кажучы сёлета пра 27 лістапада, давайте не будем забываць пра сённяшніх беларускіх герояў, тых палітвязняў, якія не здаліся лукашысцкай бандзе. І абавязкова трэба згадаць Міколу Статкевіча, вайскоўца, які выступіў на баку беларускага народа яшчэ в далёкім 1991 годзе, пасля гэтага весь час змагаўся за Беларусь. Я таксама спрабаваў выкарыстаць акцыю ў Варшаве дзеля таго, каб задаць пытанне, дзе Мікола Статкевіч. А ж на вялікі жаль, все наративы, якія скідваюцца сёння беларускаму народу, гэта в асноўным не нашы беларускія наративы. Таму гэтае пытанне падвісаюць. Бо такая страшная сітуацыя. Але ж Дзень герояў есть Дзень герояў, і віншую вас всіх яшчэ раз са святам. Свой да свайго па свае. Шановныя беларусы Варшавы, запрашаю 8 снежня о 14 гадзіне, помнік Каперніка, традыцыйная акцыя беларусаў Варшавы. Прыходзьце. Нельга, каб Беларусі не было сёння, нельга, каб беларусаў не было. Будзьма салідарнымі з беларускім народам, які сёння змагаецца ў вельмі цяжкіх умовах в Беларусі з лукашэнкаўска-пуцінскай бандай. Будзьма разам, прыходзьце, свой да свайго па свае. 27 лістапада распачаўся наступ ісламістаў в Сірыі. Вы все ведаеце, што вайна в Сірыі ідзе с 2011 года. На пачатку здавалася, што рэжым Асада просто лясніца. Гэта звязана яшчэ з тым, як Сірія атрымлівала незалежнасць і была усталявана практычна дыктатура, абапіраючыся нават на Маскву. Але так атрымалася, што старэйшы Асад, ён абапіраўся в першую чаргу на свой клан, а гэта прадстаўнікі абсалютнай меншасці в Сірыі. Да апошніх падзеяў это лічылась проста секта алевітаў. Вось, некалькі десяткаў гадоў тому назад шыіты іх прызналі шыітамі, але ж все роўна это абсалютная меншасць в Сірыі, бо абсалютная большасць суніты. Калі казаць, што было 100 гадоў тому назад, то в Сірыі было дастаткова вялікае хрысціянскае насельніцтва, до 15-20%. Зараз хрысціян вельмі мала засталося, тому што іх паслядоўна знішчалі. Вайна в Сірыі была на наших вачах с удзелам усіх вялікіх дзяржаў, яны мелі там розныя інтарэсы. В выніку Асад застаўся, его прызналі нават в Лігі арабскіх дзяржаваў. Здавалось, нічого не предвішае абвастрэнне сітуацыі. Вот тут нечакана парушаны былі тыя пагадненні, якія былі в Сірыі. І нечакана распачаўся наступ на силы урадные Асада. Причем он был таки поспеховый, что практически без супротива оппозиция захопила вельмі важный город в Сирии. Он был первый по насельніцтву до этой войны, теперь другие по насельніцтву Алеппо.
і наогул все подвисло. Это еще звязано с тем, что менавіта падтрымку Асаду оказывала не только Москва, там, як вы ведаеце, расійскія войскі, там дзейнічаў Вагнер. Расія зараз вядзе агрэсіўную вайну в Украіне, але ж ён трымаўся яшчэ на падтрымке Ірана і Хазбалы, ліванскай арганізацыі. Пасля атакі тэрарыстычнай Хамаса летась на Ізраіль, Хезбалла таксама вступила в вайну практычна з Ізраілем. Якраз 27-го пачалося толькі першае перемир'е, якое парушаюць з абодвух бакоў. І сілы, якія раней былі на баку Асаду, замежныя, практычна з Сіріі, сышлі, яны былі дробныя, а войска ігонае проста аказалася самастойна не гатовае да вайны. Што будзе далей? Вельмі цяжка зараз прагназаваць, таму што вельмі стракатая ситуация и с оппозицией в Сирии. Там есть абсолютно розныя структуры, але нягледзячы на тое, што шмат хто радуецца ад тых падзей, которые в Сирии, стратэгічна яны таксама несуць вельмі вялікую небяспеку, потому что магчымы вариант таких своеасаблівых талібаў в Афганистане, і, магчыма, на межах Ізраіля можа ўзнікнуць вельмі моцныя збройныя сілы, якія зноў-такі будуць ставіць мэту па знішэнню Ізраіля. І я ведаю, што в Украіне некаторыя падумалі, што гэты наступ это вельмі добра. Я тут пагаджуся не з аналітикамі з Украіны, бо там слабая аналітика, на вялікі жаль, а з даследчыкамі Ізраіля, якія бачаць в кароткатэрміновай перспектыве нейкую карысць для сваёй дзяржавы, але ж бачаць стратэгічную пагрозу. І гэтая стратэгічная пагроза вельмі простая. Гэта радикальны ісламізм, который может захапіць практычна всю Сирию. И то, что там вырежут при этом курдов, прихильников Асада, то гэта, ведаеце, ад гэтага добра нікому не будзе. Бо такое не аднойчы было. Памятаю, як чамусьці людзі радаваліся рэвалюцыі в Иране, хотя Иран был уже дастаткова светскай дзяржавай. І вы бачыце, што сёння это таксама пагроза свету. Такая дзяржава, якая выходзіць вось зла. Што будзе в Сирии? Не ведаю, інфармацыі покуль не хапае. Быццам бы гэты наступ ісламістаў, ён зараз уже пачынаюць его спыняць, і Іран туды водзіць нейкія войскі, і Расія авіяцыю пагнала. Але будзем глядзець. Во всякім разе, на Бліжнім Сходзе таксама можа распачацца падзеі, якія, на вялікі жаль, могуць справакаваць Третью сусветную войну. Бо великие краіны там то з'яўляюцца союзнікамі, то змагаюцца праз проксі друг з другом. Ситуация там вельмі трывожная. Ну и хотела подкрэсліць яшчэ самы апошні момант гэтай сирийской трагедии, бо самая страшная ситуация в Сирии гэта с курдами, якіх по великому рахунку просто продали американцы за геополітычных пэўных разлікаў, бо там в Сирии маюць свае інтарэсы такая моцная краіна НАТО, як Турцыя. Прыкладна 4% насельніцтва Сирии гэта лічаць в Анкаре туркі. І натуральна, пра што я уже казал, хрысціяне. Бо і вось гэтая атака ісламістаў, яна прывядзе да таго, што будуць великие ахвяры уже в нешматлікіх хрысціянскіх абшчынах Сирии. Між іншым, там вельмі древнія церквы, і гэтыя церквы амаль што весь час былі ганимыми стагоддзямі уладамі. І вот мы уже дайшлі до того момента, калі уже, в прынцыпе, там засталіся толькі нейкія парэшткі ад раней моцных хрысціянскіх грамадаў. І вось гэты наступ ісламістаў пагражае в тым ліку і ім. Пра гэта таксама не трэба забывацца.
Третья падзея, я спадзяюся, лаканічна пра гэта распавяду. Гэта парламенцкія выбары в Румынии. Я уже казал, что Румыния сегодня под атакой Захода на предмет признания одностатевых шлюбов. Причем это абсолютно насуперак тому, что думают сами румыны. То, что отбывалось на минулом тыдні в Румынии, то, на мой погляд, головне было нават не выборы парламентские. Яны закончились, в принципе, в предбачным раскладе. А тое, што там таксама ажыццяўлялася знакамітая лукашэнкаўская фармулёўку «нам не да законаў». Справа ў тым, што в першым туры прэзідэнцкіх выбараў перамог, як кажуць, правы папуліст. І мусіць таму там падвіс другі тур прэзідэнцкіх выбараў. Пачаліся нейкія юрыдычныя дзеянні, якія выходзілі па-за межы календара прэзідэнцкіх выбараў. Наогул пачала бурліць атмасфера в Румынии. Моладзь выйшла з пратэстам супраць таго, што людзі галасавалі за пераможцу прэзідэнцкіх выбараў першага тура. Таксама дзіўная рэч, бо зразумела, што па моладзі в асноўным добра спрацавала уже сённяшняя адукацыя і прапаганда, якая в рэчышчы менавіта брюссельскай палітыкі. І, можа быць, гэтай нервовай атмасферай, яшчэ звязанай з тым, што в Румынії цалкам магчыма вмешваліся і расійскія спецслужбы в вынікі менавіта прэзідэнцкіх выбараў, выклікана тым, што нечакана вельмі шмат людзей прыйшло на галасаванне ў нядзелю, больше 50%. И расклад был там наступный. Первое место взяли социал-демократы, недзе 22-23% мандатов в Сенат и в нижайшую палату парламента. Другое место взяли ультраправые. Третье место либерал-консерваторы, якія будут иметь своего кандидата Ласкони при проведении президентских выборов. Всего националисты, ультраправые набрали больше 30%. Вельми тяжко будет сформировать урад в Румынии, потому что проевропейские партии, они все-таки имеют абсолютно разные программы. В тым ліку перешкаджает, что частка з іх была в оппозиции до сённяшняй улады социал-демократов и вела борьбу с коррупцией, якая зноў-таки непазбежна в наш час в таких краінах Европы, як Румынія. Таму прогноз я тут рабіць не буду. Вельмі важныя будут прэзідэнцкія выборы, якія адбудуцца уже в недзелю 8 снежня. Социология, якая, як уже казал, все больше и больше пропаганда, все-таки показывает, что неведомо, кто выиграет в этом другим туре. В Румынии улада, в принципе, належить ураду, які обирається парламентом. А ж президент так само має вельми важные функции. Тому будем глядеть, что будет отбываться в Румынии. И не забывать, что один из лозунгов на этой парламентские выборы социал-демократов, якія левые, был в захаванні национальной идентичности и веры и звычаяў румынаў. Вельмі бы не хотелося, каб социал-демократам выкрутили руки, як в іншых краінах, и яны пошли супраць того лозунга, за якого голосовали за них румыны. Але ж это цалкам магчыма. Бо на вялікі жаль, з часам просто такое адчуванне, што на Захадзе перыядычна просто людзі губляюць розум, патрабуючы тое, што абсалютна не варта было бы ім патрабаваць. Четвертая падзея 28 листопада, саммит АДКБ в Казахстане. Зразумела стало по этому саммиту, что Армения уже не будет в АДКБ. Армения проиграла войну. Ей стало відавочна, что эта московская структура ей не потребна. Наадварот, она нават будет шкодить
в дальнейшем Армении, бо там ситуация достаточно тяжкая и для будущего. Тут не только то, что Карабах Азербайджан захопил, вернул себе. Тому собралось только 5 кіраўнікоў державаў в Астане. И відавочна, что для Казахстана, Таджикистана, Киргизстана гэтая структура таксама другасная, бо яны уже вельмі сур'ёзна в зоне інтарэсаў Китая, а моц Китая зараз вельмі великая, что и показали падзеі в Казахстане, калі войскі АДКБ вельмі хутка были в Казахстане, позабивали людей, а лишь также хутка вымушаны были пасля того, як Пекін пачаў дыпламатычна працаваць, адтуль з'ехаць. Таму АДКБ гэта ёсць структура, якая небяспечная в першую чаргу Беларусі, бо падтрымліваюць диктатуру Александра Лукашенко. Это вельмі важно для Москвы, бо это типа праўны механизм нейкі, хотя ён подкресливает бесправность белорусского народа. Я хотел бы всем нагадать, что Беларусь вступила в АДКБ, а в АДКБ еще до диктатуры, порушаючи Конституцию Республики Беларусь. Это был антиконституционный акт, який вельмі дорого може каштаваць белорусскому народу. И хотела подкреслить, что головную роль в той афере отыграл Валер Цыпкало, який на той момент был в команде Станислава Шушкевича, старшини Верховного Совета. Той Валер Цыпкало, який як чорт з табакерки выскочить в 2020 году, бо кадры старые, арыентаваныя на Москву, і абсолютно выпадкова, што адбылося ў 2020 годзе, якія былі наступствы. Бо я нагадаю, што ад выбарчого фарса 2020 года выиграла только Российская Федерация и, поміж іншым, Китай таксама. Бо сёння в Беларусі лукашэнкаўска-пуцінская банда. І в той час, калі Лукашенко был зноў в якасці нейкага спікера, якого чомусь достатково частяком цитують, в тим ліку і сусветно відомые видання, хоча речі, які він каже, збольшого московська пропаганда. Отбывается в Беларуси выборчий фарс. Его найбольш характеризует то, что политвязнями стали ведомые белорусские мастаки Людмила Щемилева и Игорь Ромашевский. Это люди уже поважного века. Людмиле 64 гады, Игорю 65 годов. Это белорусская элита. Белорусскую элиту знішаюць, белорусскую культуру знішаюць. Лукашенковская банда спрабует знішыць и Беларусь. Про это сведчыць вось тое, что у нас з'явіліся и гэтые новые политвязни. Бо террором и репрессиями Лукашенко, тым ліку і про свой чарговы выбарчы фарс, рыхтует войну. И эта война может пачацца с Беларуси. Третья сусветная война. Бо Лукашенко – это Россия. Лукашенко – это московский сапраўды халуй. А Россия уже 30 годов рыхтует войну. Про что сведчыць и агрессия в Украине. Про что сведчыць вот гэтая структура АДКБ, куды Лукашенко прилетел после визита в Исламабад, столицу Пакистана. Там он некалькі дзён был. На фоне борьбы в самим Пакистане там отбывались достаточно моцные беспарадки. И я хотел бы звернуть увагу, что больше сустрэч, якія там проводил Александр Лукашенко, это были сустрэчы в закрытом режиме, потому что рыхтуются все до Великой войны. АДКБ – это, зноў-таки подкреслю, старая структура, московская, имперская, якую Москва уже не до конца контролюет. А лишь от этого трагедия Беларуси не робится меньшей. Бо белорусский народ практично позбавили всех магчымасцяў, якія дадзеныя нам Конституции, а выбарчы фарс, заменивший оппозицию, и он практично зрабіў белорусский народ нямым. И Беларусь зараз вельмі страшной ситуации. Свой да свайго па свае. Шановныя сябры, вельмі прашу вас падтрымаць YouTube-канал Вячеслава Сіўчыка. Вельмі прашу, каб вы каментавалі, каб вы пашыралі информацию, что такі YouTube-канал есть. Комментуйте, задавайте пытания, давайте разом
рабіць гэты YouTube-канал, тому што проста немагчыма, што адбываецца ў свеце і як гэта ідзе, в тым ліку і праз незалежныя СМІ, на вялікі жаль. Таксама вельмі прашу, найбольш патрэбна фінансавая падтрымка, якую можна зрабіць праз першы каментар пад гэтым відео. Калі ласка, будзьма разам, жыве Беларусь. Свой да свайго па свае. Ну і апошняя падзея, якая таксама пачалась 28 лістапада, гэта кризис палітычны в Грузии. 28 лістапада в краіне, где адбыліся вельмі сумневныя парламенцкія выбары, якія далі перамогу грузінскай мары, структуры, якую стварыў вядомы мільярдэр Іванішвілі, завязанные на «Газпром» и на Москву. И гэтая структура кіруе в Грузии уже 12 годов. Здавалася, что все уже больш-менш затихло, але ж нечакана 28 листопада премьер-министр Грузии Ираклий Кабахидзе обвестил, что Грузия припыняет, не ставить на порядок дня пытания по европейской интеграции до 28 года, а уже в 28 году она будет готова до евроинтеграции, якая и отбудется в 30 году. Это страшная заява. Я одразу пригадал минушку Иосифа Сталина Коба, что крыху сугучно с прозвищем сегодняшнего премьер-министра Грузии. Хотел бы нагадать, что он сошел с посады спикера парламента Грузии после скандала в Тбилиси, когда московский депутат сел в президиум парламента Грузии, там отбывалось некое мероприятие с уделом российских депутатов. Я хотел бы нагадать, что Грузия в страшной ситуации, супраць яе Россия в 2008 году вела открытую войну, и тогда уратавацца удалося Грузии с великими тяжкостями, лишь практично были сгублены Абхазія і Паўднёвая Асетія, якая по міжнароднаму праву тэрыторыя лічыцца грузінскай, а ж фактычна гэтая тэрыторыя кантралюецца Расійскай Федэрацыяй. Паўднёвая Асетія цалкам, з Абхазіяй там больш складаная сітуацыя. Але, натуральна, в Грузіі вельмі моцныя антирасійскія настроі, таму што адных только бежанцаў з Абхазіі сотні тысяч грузінаў адтуль вымушаны былі збегши, ратуючися от этнічних чисток. Так ось, вибори були вельми сумнівні. Все протести опозиції пройшли в парламент представники 4 опозиційних блоків партії. Яны дастаткова шмат голосов там мають, але ж це все одно меншість. По офіційних дадзених яны каля 40% мандатов мають в парламенте, бойкотуют парламент, все было тихо. И вот такая заява премьер-министра Грузии, якая одразу взорвала ситуацию в краине. Причем сам ён достаткова добра прокомментовал пропановы оппозиции до евроструктураў, назвавши это листом Серго Орджоникидзе, только не в Москву, а в Брюсселе, где как раз и были тыя прапановы, прапановалось как раз Европе вводить такие меры супраць улады Грузии. И тут раптом улада Грузии мусить покрыдзіўся, хтосьці там, гарачыя грузинские хлопцы, яны взяли и все это перевернули, и пачаліся массовые протесты. В чым цяжкасць гэтых протестов? В тым, что 80% насельніцтва Грузии за евроинтеграцию. Гэта ёсць в Конституции Грузии. Конституционная норма. Бо им трэба ратавацца от России, и натуральна яны бачаць менавіта в Европе магчымасць уратавацца от России. Акрамя того, Грузия вельмі бедная краіна. Только за апошнія гады крыху там пачаў расці дабрабыт, якраз при кіраванні вось этой грузинской мары. Але ж і сёння это дастаткова бедная краіна, і натуральна ёсць спадзеў на тое, што евроінтэграцыя все-таки прынесе, калі не еўрапейскі дабрабыт, але ж магчыма жыць лепш, чым людзі жывуць сёння в Грузіі. Але ж і другая есть вельмі сур'ёзная рэч.
што 90% насельніцтва Грузіі супраць гомасексуалізма. Прычым катэгарычна. Па паказчыках это мусіць самая не паддаўшаяся прапагандзе краіна всей постсоветской просторе в заходней части. Это связано с мощной позицией грузинской православной церкви в краине. Между іншим, роля церкви так само замацавана в Конституции. И это связано с тем историческим лёсом, праз які прошел грузинский народ, потому что он неаднойчы жил при оккупации, и эта оккупация стагоддзямі спрабавала знішчыць хрысціянства в Грузии. Таму вось гэта новая ідэалогія, якая навязваецца не бальшавікамі з Брюсселя, яна мае зусім іншы адценак наогул на всім постсоветскім пространстве, потому что такое ваяўнічы атэіст, в принципе, все ведаюць. Але ж в Грузии тут яшчэ гэта все накладаецца на трагічныя падзеі в гісторыі гэтай краіны. Больш того, это не только гісторыя, потому что исламисты зараз змацняются, а вот разбурение традиционной Европы, традиционного христианства в Европе, оно робится не только праз тое, что откидываются права человека и муссируются правы сексуальных меньшинств, то же самое и по расовых меньшиняў в Европе, а этой расовые меньшины просто в Грузии отсутствуют. То же самое и по религийных меньшинах. И вот тут, в Грузии, наогул дикая стратегичная ситуация, потому что там могут быть страшные падзеі. Именно это связано с тем, что на межах Грузии цалкам магчыма таксама недзе могут быть уже радикальные исламисты. Это не глядзячы на то, что Турция, здаецца, сегодня в НАТО, и Турция, здаецца, светская краіна, и там таких падзей, здаецца, на первый погляд не может быть. Все магчыма. Люди выходят на акции, кто бачил, это такая сумесь наших падзей 95-96 года в сучасным выкананні, па шмат якіх аспектах. Шэраг чиновников и дипломатов уходит в отставку. Вельмі великую роль отыгрывает президент Грузии Зурабішвілі, 72-гадовая жанчына с вельмі цікавай биографией. Она народилась во Франции, была послом Франции в Грузии. Але ж пасля революции РОС домовились президенты Грузии и Франции, что она вертается в Грузию, потому что была специалистом, якого в Грузии просто не могло быть. Вось, и она все свое жыццё марила про гэта. Яна займала розныя пасады и при Саакашвілі, пасля пошла к ему в оппозицию, калі Саакашвілі паспрабаваў зрабіць в краіне диктатуру. Была вылучена на президента кіруючай партии, а лишь пошла в оппозицию и до кіруючай партии. Именно это яна здолела об'яднаць вот гэтые 4 партии, якія прошли в парламент. И именно это яна зараз з'яўляецца той палітычнай фігурай, праз якую спрабуюць зрабіць двоеўладдзе в Грузии. Як яно далей будзе, невядома. Але ж я хотел бы сказать наступное. Натурально, это не Майдан в Киеве, потому что в 2013 годзе была еще зусім іншая Европа, вось, и наогул была іншая ситуация. И вельмі кепска, что сённяшняя ўлада Грузии, як и незаконная ўлада в Беларуси, як и вот сённяшнія аб'яднаныя демократичные силы, якія не были в оппозиции в Беларуси, але ж падчас выборчего фарса, и в Беларуси весь час згушала только не Майдан, и зараз влада в Грузии кажа только не Майдан. Я протестую супраць гэтага. Хотел бы подкрэсліць, что Майдан сёння практычна знішчаны расійскай вайсковай агрэсіяй в Украіне. И пасля Майдана до ўлады прыйшлі не тыя людзі, якія былі на Майдане, а зусім іншыя людзі. И это вельмі страшно, потому что после кожного Майдана отбывались вельмі складанные процессы в Украине. Але что такое Майдан?
Гэта в першую чаргу людзі, якія сёння все больш і больш бяспраўнымі робяцца ў свеце, і таму супраць Майдана выступаюць шмат хто. І не толькі Москва, баяцца Майдана практычна все эліты, бо тое, што адбываецца в Грузіі, это ж звязана не толькі са слабасцю элітаў, гэта зразумела, і расійскай агентурай, але і тым, што сусветны алігархат, на мой погляд, просто уже не бачыць ніякіх берагоў. Вось, і дзеля того, каб павялічыць свае прыбыткі, якія вельмі шалёныя, робяць все, каб знішчыць свабоды ва ўсім свеце, каб знішчыць сярэднюю класу, каб знішчыць ось тую хрысціянскую цывілізацыю, якая і забяспечвала ўзровень свабодаў, які был зусім недавно. Таму трагічныя падзеі в Грузіі. Я з грузінскім народам. Я цалкам падтрымліваю тых людзей, якія сёння змагаюцца за еўрапейскі выбар Грузіі, нягледзячы на все тыя падводныя каменні, пра якія я казаў. Бо ад дзеянняў сённяшняй улады відавочна выйграе Расія, і Грузія таксама робіцца краінай, куды могуць вайсці расійскія войскі для падтрымкі той улады, якія сёння ёсць. Ну і самае апошняе, хотел бы всем нагадать, что спецслужбы Грузии и так партнеры КГБ Республики Беларусь. Знаходжанне там беларусаў было небяспечнае насамрэч. І да вот апошніх падзеяў, якія страшныя, вы бачыце, што яны адбываюцца штодзень, штоноч, што все больше и больше арыштаваных. Зараз в неделю, ночь, в неделю с понеделка, уже колькасць арыштаваных была блізкая да колькасці арыштаваных падчас чарнобыльского шляха 96-го года в Беларусі. На вялікі жаль, колькасць арыштаваных будет павялічвацца. Вы ведаеце, што был арыштаваны і адзін з беларусаў, бо беларусаў в Грузіі шмат. І сёння вот менавіта вялікая беларуская грамада, якая в Грузіі, яна пад вельмі вялікай пагрозай. Таму што падчас вот гэтых масавых выступаў грузінскага народа спецслужбы могуць зрабіць шмат што. Мы все не забываем пра тую трагедію, якая адбылася з Васілём Вергейчыкам. І вельмі не хацелася, каб такія трагічныя падзеі адбываліся. В тым ліку яны могуць адбыцца зараз в Грузіі. Падчас гэтых вось падзей вулічных спецслужбы могуць зрабіць так, каб хтосьці з беларускіх вядомых апазіцыянераў апынуўся в лукашэнкаўскіх турмах. Ну і самае апошняе, я забыл сказаць пра грузінскія падзеі, там яшчэ адзін быў вельмі цікавы момант. Ладоган Сахурдзе, дастаткова вядомы камандзір добраахвочаскага фармавання грузінскага ў Украіне, сабраў нейкую нараду і абвесціў, што яны поедут в Грузию для того, каб абараняць вулічныя пратэсты. Это адразу выклікала пратэст прэзідэнта Грузіі, якая расцаніла гэта як правакацыю. Я таксама думаю, што это правакацыя, але ж я это хацеў бы падкрэсліць момант для того, каб не было все-таки нейкіх дурных думак, калі неяк парадаксальным шляхам адбываецца, што і некаторыя нашы калегі весь час кажуць пра вызваленне Беларусі з Украіны. І пра гэта весь час кажуць на лукашэнскім тэлевізіі. І пра гэта вот недавно казал таксама Патрушев. Только яны гэта абвяшчаюць як напад на Беларусь, што, на мой погляд, непазбежна прывёл бы к страшным вайсковым падзеям, якія, магчыма, былі бы і в Грузіі, калі паехалі добраахвотнікі, якія змагаюцца сёння ва Ўкраіне. Хто змагаецца за Украіну, уже і трэба змагацца за Украіну. Бо сітуацыя такая страшная, што і Беларусь паміж Гаморай і Садомам. І в этой же сітуацыі Грузія. Дай Бог, каб грузінскі народ вырашыўся гэтай праблемы. Грузінская царква звярнулася да ўсіх, хто сёння на вуліцах грузінскіх гарадоў, каб яны, наколькі магчыма, дзейнічалі в правовым поле.
Але ж в зв'язку з тим, що паўночным суседам Грузії з'являється Росія, то правное поле, натурально, в Грузии будет звужаться, як шагреневая скура. Бо мы все памятаем, вось гэтыя словы нам не до законаў. І на вялікі жаль, лукашызм крочыць па планеце. Падзеі Грузіі гэта падкрэсліваюць. Шановныя сябры, Беларусь жыла, жыве і будзе жыць. Жыве Беларусь!